Вольно. Добрый день. Навучэнцы правовых класаў 25-й школы Гомеля ў дзень абаронцаў айчыны сустракаюць гасцей, прадстаўнікоў адміністрацыі чыгуначнага района і абласнога ўправлення дэпартамента аховы. Апошнія сталі для іх не толькі прыкладам мужнасці, але і сапраўднымі настаўнікамі. Супрацоўнікі дэпартамента ў правовых класах вядуць профільныя заняткі. Прычым ролю выкладчыкаў гэтай школы яны прымерылі на сябе не так даўно. Правовыя класы тут з'явіліся толькі ў гэтым навучальным годзе. Патрыятычнае выхаванне грае вельмі вялікую ролю ў фарміраванні и становлении ученика как члена нашего общества, как гражданина, как патриота. И неспроста были открыты эти классы, потому что желание учиться в этих классах возникло, ну, скажем так, у процентов 50 восьмиклассников и 60 десятиклассников. Магчымасць вучыцца ў такіх класах атрымалі 52 школьнікі. Частка іх адукацыйнага працэсу праходзіць у фізкультурна-аздараўленчым комплексе дэпартамента. Заняткі праводзяць прафесійныя трэнеры і юрысты. Навучэнцы спасцігаюць асновы страявой, агнявой і фізічнай падрыхтоўкі. Дарэчы, чвэрць з іх ужо сёння цвёрда вырашыла звязаць сваё жыццё менавіта з праваахоўнымі органамі. У падзяку за веды 23 лютага будучыя абаронцы айчыны правялі для педагогаў у пагонах святочны канцэрт. Я хачу паздравіць, во-первых, весь калектив подразделения охраны с 23 февраля. Ну, а наших детей, наши профильные классы, детей этой школы всех хочу поздравить с Днем защитника Отечества, потому что защищая и свое Отечество, оно рядом, каждого свой маленький мир свой. Поэтому здоровья, счастья и всего самого хорошего нашим детям. Ганна Ковалева, Максим Савин, Игорь Марышенко, телерадио, компания «Гомель».